Чарговы коррупцыйны скандал. На Шыніве стала вядома пра арыш дырэктара Палацу Рэспублікі і аднаго з арганізатараў марафону адзінства Максіма Прыхадоўскага. Імаверна, яго затрымалі 12 жніўня. Першы намеснік кіраўніка Палацу Рэспублікі Юрый Навумович пацвердзіў выданню, што цяпер ён выконвае абавязкі дырэктара установы. Аднак такая патрэба, маўляў, паўстала, бо Прыхадоўскі ў адпачынку. Але калі ён вернецца, намеснік адказаць не змог. Іншы прадстаўнік Палаца Рэспублікі Андрей Лебедзеў запэўніў журналістаў, што Прыхадоўскі на бальнічным да панядзелка. А пасля дадаў, што можа той і не вернецца да працы ў гэты дзень. Апошні раз у публічнай прасторы Прыхадоўскі з'яўляўся 11 жніўня у эфіры дзяржаўнага радыё Мінск. Няпросты выбар – будаваць другую АЭС ці трэці энергаблок на Існай. Падчас паседжання адмысловай камісіі ў палаце прадстаўнікоў міністр энергетыкі Дзяніс Мароз запэўніў, што гэта неабходна для росту эканамічнага дабрабыту краіны. Паводле кіраўніка ведомства, БелАЭС у Астраўцы ўжо закрывае каля 40% унутраных патрэбаў у электраэнергіі. Дадатковыя магутнасці паспрыяюць паляпшэнню сітуацыі. У падтрыманні гэтых словаў дэпутат палаты прадстаўнікоў Антон Каранкевіч прыгадаў, якія экономичные выгоды уже отчули белорусы от БелАЭС. Данная станция сделана как раз для народа, для наших жителей, чтобы люди могли по соответствующим тарифам и получать, и оплачивать электрическую энергию, и появились соответствующие для них блага. Это все для людей, для народа. Прадстаўнікам беларускага металургічнага заводу ў Жлобіне будуць плаціць, але ў пазнейшы тэрмін. Выданню «Флагшток» стала вядома пра змяненне графіку атрымання заробкаў у жніўні, што выклікала незадаволенасць у працаўнікоў прадпрыемства. Замест сярэдзіны месяца грошы пачнуць выдаваць у канцы, да 25-го дня. Гэткі тэрмін паводле выдання быў прапісаны ў кантрактах працаўнікоў і раней, таму фармальна прадпрыемства прытрымліваецца ўмоваў. Але людзі занепакоеныя, бо многія маюць крэдыты, за якія трэба заплаціць з 20 да 22, а таксама сабраць дзяцей у школу. Да таго ж у пачатку месяца працаўнікам выдалі аванс 400 рублёў, і выплата заробку пазней, чым праз 2 тыдні, ёсць парушэннем. Прычынаю, мяркуюць у калектыве БМЗ, стала пагаршэнне фінансавай сітуацыі на заводзе. У пачатку года праз зніжэнне вытворчасці працаўнікам ужо заатрымлівалі заробкі. Некаторых адпраўлялі ў адпачынак за іхны кошт. З 1 верасня беларускіх школьнікаў чакае шэраг зменаў. Сярод іншага будзе больш спорту і патрыятычнага выхавання. Гэтак у вучэбны тыдзень будуць мінімум 3 урокі фізічнай культуры. Міністэрства адукацыі патлумачыла захаду ў барацьбой з нястачай фізічнай актыўнасці ў сучаснай моладзі. Таксама плануецца даваць школьнікам хатнія заданні, напрыклад, падцягванне ці практыкаванне на прэс. А вучняў 10-х класаў у траўні абавяжуць прайсці 2-тыднёвыя вучэбна-палявыя зборы. У сельскіх школах, кадэцкіх вучэльнях і ліцэях з'явіцца магчымасць навучацца кіраваць аўтам. Апроч таго, з верасня для вучняў падрыхтавалі 28 новых падручнікаў. У гэтым ліку па гісторыі Беларусі. У перавыданым экземпляры будуць распавядаць пра каляровыя рэвалюцыі інстытут прэзідэнцтва. Ужо сёння Дональд Трамп і Владзімір Пуцін правядуць перамовы на Алясцы. Напярэдадні кіраўнік Расіі падчас паседжання з прадстаўнікамі ўлады зазначыў, што прапанаваў прэзідэнту ЗША абмеркаваць пытанне ядравай зброі. Пуцін ухваліў намаганні Злучаных Штатаў дасягнення міру і, маўляў, наступным крокам могуць быць дамоўленасці ў кантролі стратэгічнай зброі. Праўда, што перад сустрэчай лідараў двух краінаў Reuters і Barents Observer паведамлялі, што Расія рыхтуецца да выпрабаванняў ракеты «Буравеснік» з ядравай сістэмай. Са свайго боку Дональд Трамп не агучваў, ці будзе гэтая тэма на парадку дня. І чарговы раз падкрэсліў імавернае правядзенне трохбаковай сустрэчы паводле вынікаў сённяшніх перамоваў. Я хацеў бы, каб гэта адбылося вельмі хутка, неўзабаве пасля гэтай сустрэчы. Я хацеў бы, каб гэта сапраўды адбылося. Магчыма, на Алясцы, дзе мы проста застанёмся, бо так прасцей. Я думаю, будзе цікава. Мы высветлім, у каго якая пазіцыя. І я даведаюся пра гэта цягам першых 2, 3, 4 ці 5 хвілінаў. Гэтак мы звычайна даведваемся, будзе сустрэча добраю ці не. І калі сустрэча кепская, яна скончыцца вельмі хутка. Калі ж наадварот, то мы ў выніку дасягнём міру ў найбліжэйшай будучыні. Напярэдадні саміту ў Энкарэджы на Алясцы, дзе акурат мае прайсці сустрэча Трампа з Пуціним, адбыліся акцыі пратэстаў. Некалькі соцень чалавек выйшлі ў падтрыманне ўкраіны. Вашай увазе кароткае відэа без каментара.
Вучэнні «Захад-2025» адкрытыя і не нясуць пагрозу суседнім краінам. Так запэўнівае Міністэрства абароны Беларусі. Назіральнікі АБСЕ запрошаныя для кантролю, а войскі будуць адпрацоўваць сцэнары гарантавання бяспекі саюзнай дзяржавы. Мой калега Роман Шавель прааналізаваў у размове з экспертамі, ці маюць усё ж такі падставу хвалявання з нагоды вучэнняў. Беларускія афіцыйныя асобы адзначаюць, што памер вучэнняў зніжаны, а асноўныя манеўры адсунутыя ў глыб краіны. Лукашенко падкрэсліваў, гэта робіцца, каб не выклікаць напружанасці на заходніх межах. Тым не менш, на захадзе сочаць за падзеяй з увагай. Украіна і краіны НАТО рыхтуюцца да магчымых сцэнароў, хоць на гэты момант беспасярэдняй пагрозы з боку Беларусі не фіксуецца. Эксперты мяркуюць, што для ўзнікнення рэальнай ваеннай небяспекі патрэбная значна большая канцэнтрацыя войскаў, чымся тая, што плануецца. Аналітыкі таксама адзначаюць, што імавернасць канфлікту застаецца нізкая. Ні Лукашэнку, ні Расіі нявыгадна адкрываць новы фронт. На беларуска-польскай мяжы новы антырэкорд. Выезду з краіны чакаюць больш за 3,5 тысячы машынаў і 55 аўтобусаў. Час чакання на пункце пропуску Берасця-Тэрэсполь складае прыкладна 6 сотняў. Таксама выраслі чэргі на літоўскім кірунку. У Каменным Логу стаяць 190 легкавікоў, у Беняконях 170. Тым часам цэны на аўтобусы з Менску ў Вільню таксама дасягаюць рэкорду. Гэтак на сайце Інтэркарс квіток да літоўскай сталіцы ў Экалайнсу каштуе 634 рублі. Пры гэтым на афіцыйнай старонцы перавозніка цана значна ніжэйшая – 270 рублёў. Павышэнне звязанае са скарачэннем колькасці рэйсаў на маршруце Менск-Вільня праз адпаведную пастанову літоўскага ўраду. Польскія ўлады перасталі прымаць у беларусаў дакументы, выдадзеныя на бланках БССР альбо СССР. У першую чаргу гэта пасведчанне аб нараджэнні і шлюбе. Цяпер, каб выкарыстоўваць іх у Польшчы, нашым суайчыннікам трэба атрымліваць дублікаты ў ЗАГСах на тэрыторыі Беларусі, ставіць апастыль у МЗС і рабіць натарыяльны пераклад. Як гэта адаб'ецца на беларусах за мяжой і што рабіць? Адказ юрысткі Ганны Маціеўскай на старонцы belsat.eu і прама зараз. Юрыстка лічыць, што рашэнне можа быць звязанае з так званымі міграцыйнымі чысткамі. Для шмат каго гэта будзе сур'ёзнай праблемай. Ехаць пад дакументы дадому асцерагаюцца тыя, каму пагражае пераслед, а для атрымальнікаў міжнароднай абароны паездка ў Беларусь пацягне страту статусу. Можа так стацца, што беларусы з міжнароднай абаронай будуць у лепшым становішчы, бо ім не прыйдзецца наноў тлумачыць, чаму яны не могуць паехаць у Беларусь па дублікаты дакументаў. Тым жа, хто легалізаваны на іншых падставах, можа быць складаней, бо давядзецца ехаць у Беларусь і несці таксама фінансавыя выдаткі. Пакуль не зразумела, як новыя правілы будуць прымяняцца да ўцекачоў, але ў чэргах ужо фіксуюцца адмовы прымаць беларускія зялёныя кніжачкі старога ўзору. Падрабязнасці чытайце ў матэрыяле Ганны Ганчар. Каб развязаць гэтую праблему, аб'яднаны пераходны кабінет звярнуўся з тлумачэннямі да Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы. Як зазначана ў лісце ад Паўла Латушкі, з верасня 2023 года беларусы могуць атрымліваць дублікаты і апастылі толькі ў Беларусі. Для многіх гэта папросту немагчыма праз небяспеку затрымання ў нарадзіме. І гэта не адзіная праблема, з якой сутыкаюцца беларусы за мяжою. Стала вядома, што на беларускія адрасы ім прыходзяць лісты з папярэджаннем пра штраф за пратэрмінаваныя пашпарты. Пра гэта паведамляе праваабарончая арганізацыя «Вясна». У лісце пазначана, што асобе трэба прайсці ў аддзел міграцыі і замяніць дакумент. Інакш пагражаюць штрафам памерам каля 168 рублёў або $50. Нагадаю, абмяняць пашпарт за мяжою стала немагчыма пасля адпаведнага ўказу Лукашэнкі ў верасні 2023 года. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць гэтае відэа, а таксама падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, у тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Галоўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровых выданнях «Аб'ектыва» і студыі «Белсат». Я на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і да сустрэчы.